Товарищи, поздравляю вас с 7 листопада, Днем Кастрычніцкай революции! Ура, товарищи! Слухаю і нешта не ўцямлю. Кастрычніцкая рэвалюцыя ў лістападзе? І як гэта? О, говорущие коты! Все ў гэтых бальшавікоў дагары нагамі. Ну, на самой справе, у Беларусі 7 лістапада чамусьці адзначаецца як дзяржаўнае свята. Хаця большасць беларусаў пра гэту дату ведаюць толькі тое, што яна дзіўная, адзначаецца ў лістападзе як кастрычніцкая рэвалюцыя. Ёсць іншае пытанне з гэтай датай. Правільней казаць не рэвалюцыя, а пераварот. Праўда, Владимир Ильич? Справа ў тым, што рэвалюцыя адбылася ў лютым 1917 года, а ў кастрычніку партыя бальшавікоў пад кіраўніцтвам Леніна наперакор усім іншым палітычным сілам таго часу, якія рыхтавалі ўсерасійскі з'езд, проста сілай захапіла ўладу спачатку ў Петраградзе, а пасля і ва ўсёй краіне. Рэвалюцыя тая была маштабная, вялізарная, ахапіла мільёны людзей. Але калі пры гэтым спытацца ў сучасных беларусаў, ці ведаюць яны хоць аднаго бальшавіка-ленінца тых часоў, то большасць, напэўна, не назаве ні аднаго прозвішча. І на тое ёсць прычыны. Сярод бальшавікоў вышэйшага эшалона было вельмі мала беларусаў. Ну, асцерагаліся нашыя продкі такіх рэзкіх ідэалогій. Малады чалавек, прабачце, часопіс «Прыстарэлы натураліст». Скажите, ласка, вот мы хутка свята адзначаем 7 листопада. Вы отзначаете День Кастрычніцкай революции? Послушайте, молодой человек, мы, я и сосед, празднуем. Но это не просто у ноября праздновать День Октябрьской революции. Бо вы понимаете, у большевиков все было через жопу. Фу. Но мы справляемся. Надо, значит надо. Але гісторыя дзіўная штука. Так склалася, што адным з нешматлікіх шчырых бальшавікоў, адданых запаветам Леніна, быў адзін з вельмі важных персанажаў нашай гісторыі. Чалавек, без якога Беларусі агулам магло б не быць, ці была б яна значна меншая ў сваіх межах. Звалі гэтага чалавека Алесь Чарвякоў. Нешта дужа знаёмае прозвішча. А можно еще питание? Вот мы стоим с вами на улице Червякова. Вы ведаете, кто такой Александр Червяков? Конечно же я знаю. Что вы думаете, я не знаю? Я же учился в этой советской школе. Мне рассказывала бабушка, что это партизан. Их загнали всех в болото, и они не имели чего есть и ловили червяков. Ну, вот и назвали улицу в их честь. Мы празднуем. Ну, так, вы чулі гэта імя. У школе пра яго, канешне, узгадваюць, і вуліца Чарвякова ёсць у Менску, але мала хто ўсведамляе, якое месца заслугоўвае гэты чалавек у нашым пантэоне герояў. Хаця, можа, не ў пантэоне, а антыпантэоне. Хаця, давайте я вам раскажу, а вы самі вырашыце. Нарадзіўся Александр Рыгорович 8 сакавіка 1892 года пад Менскам. Тимох, А, ты пра каго сцэнар напісаў? Ты што, здурэў? Нас цяпер малака пазбавяць. котики, не думайте штампами. Але ладно, давайте крыху поменяем оптику. Конечно, не Александр Егорович, а просто Олесь. І нават не Чарвякоў на самой справе, а Чарвяк. Менавіта такое прозвішча было у нашага будучага палітыка. Чарвяковым ён пачаў называцца ўжо значна пазней, калі заняў высокія пасады ў СССР. Дарэчы, па адной з версій, так зрабіць яму прапанаваў Сталін, але пра гэта пазней. Вось жа, Алесь Чарвяк нарадзіўся ў вёсцы Дукора пад Менскам, у сялянскай сям'і. Бацька паспрабаваў даць дзецям як мага больш добрую адукацыю, і таму спачатку адправіў малога вучыцца ў царкоўна-прыхадскую школу, а пазней адправіў у гарадское вучылішча. Алесь вельмі рана адчуў сабе папулярнае тады пакліканне змяняць свет на лепшы капыл любымі сродкамі. І таму
як шмат хто з тагачасных беларускіх рамантыкаў, пайшоў вучыцца на настаўніка. І нават пасля сканчэння навучання паспеў крыху папрацаваць па спецыяльнасці настаўнікам пад трокамі. Любіш ты ці мог расказваць пра гэных рамантыкаў, якія адно васількі нюхаюць. Настаўнікі мяняюць свет, не прыдумвай. Мяняюць, вы проста не заўважаеце. А адзін я не зразумеў, што такое капыл. О, настаўнікі, вы дзе? Напішыце ў каментарах, калі ласка, ці вядомае вам слова капыл. А мы давайте будзем працягваць пакуль што. Настаўніцкую кар'еру абарвала Алесю Першая сусветная вайна. Прычым назаўсёды. У 1915 годзе ён быў мабілізаваны і адпраўлены ў школу прапаршчыкаў. А ў 1917 годзе у лютым месяцы абсалютна выпадкова апынуўся ў Петраградзе. Прыехаў вучыцца на кулямётчыка. Прыехаў, а там... Революция! Зимний дворец! Матросы лезут на ограждение! Солдаты бегают! А тут внизу Ленин с чайничком кипяточек несет. А моя бабушка была маленькой девочкой, подходит к нему и говорит: «Дедушка Ленин, налейте мне, пожалуйста, кипяточка, чай сделать». А он на нее так посмотрел и говорит: «Пошла вон отсюда!» А ведь мог и ножиком порнуть. Маладому, актыўнаму Алесю уся гэта актыўнасць на дзіва спадабалася. Ну, напэўна, ужо тады унутры настаўніка прачнуўся палітык і пачаў шукаць, да якой партыі яму далучыцца. А выбар быў вялікі. Левыя, правыя, эсеры, чарнасоценцы, меншавікі, бальшавікі, выбірай на свой густ. Вон апладзілася партыяў, як грыбоў пасля дажджу. Ну, дык час быў такі. Пасля Ленін, ён жа ж грыб, таму і партый шмат. І Чарвякоў выбраў бальшавікоў. Рыфма хвацкая, выбар дурацкі. Ну, гэта мы постфактум так кажам. Тады бальшавікі былі не самай вялікай, але яркай і агрэсіўнай партыяй, якая прыцягвала апантаных людзей. Іх лозунгі былі простыя, дысцыпліна жалезнай, мараль гнуткай, і на ўсё гэта клявала моладзь, якая хацела хуткіх і маштабных вынікаў. Клюнуў на гэта і Чарвякоў. У маі 1917 года Алесь уступіў у партыю бальшавікоў. Дзесьці ў той жа час пазнаёміўся са Змітром Жылуновічам, вядомым пісьменнікам і галоўным беларускім камуністам таго часу, і з Іосіфам Сталінам, з якім, як гэта не дзіўна гучыць, у Чарвякова склаліся вельмі добрыя прыяцельскія адносіны на некалькі год. Ужас! Нічога сабе сябра выбраў. Мурашы ажно па скуры, бррр. Ну, Сталін тады быў не Сталін, а проста Кобы, адзін з актыўных партыйцаў, таму нічога дзіўнага. У лютым 1918 года бальшавікі ў Петраградзе стварылі беларускі нацыянальны камісарыят, каб хоць неяк уплываць на беларускі нацыянальны рух, які актыўна рос і развіваўся ў тыя часы. І узначаліў гэты камісарыят якраз Чарвякоў. Бальшавікам паверыў, а яшчэ і ў беларускую справу ўблытаўся. Дакладна, рамантык, васільковы. Ну, рамантык не рамантык, а Чарвякоў ведаў, куды ідзе, і рухаўся вельмі хутка. У студзені 1919 года бальшавікі стварылі Савецкую сацыялістычную Рэспубліку Беларусь. І пад маніфестам аб утварэнні гэтай рэспублікі стаялі 5 подпісаў. Сярод іх подпісы Жылуновіча і Чарвякова. Ну, па шчырасці, у бальшавікоў асабліва выбару не было, таму яны паклікалі гэтых двух, каб там сярод подпісаў былі хаця б 2 беларускія подпісы. Подождите. Когда они объявили БССР на Новый год 1 января, яны что, дурные там вообще или звелейки? Это ж можно было у другі день и лишний повод был бы выпить. У гэтых большевиков все через жопу. Фу. А пасля кар'ера Чарвякова увогуле палезла ўгару. У 1920 годзе, пасля таго, як бальшавікі з Менску выбілі польскія войскі, гэта Чарвякову было даручана аднаўляць савецкую ўладу на занятых тэрыторыях. А ў снежні 1920 года Александра Чарвякова выбралі старшынём СНК і ЦВК ССРБ. Тимо, гэта ты цяпер алфавіт паўтараў? Ты малайчына, канешне, але літары ў алфавіце ідуць у іншым парадку. Ну, глядзіце, СНК – гэта Савет народных камісараў, ЦВК
Цэнтральны выканаўчы камітэт, ну, адпаведна Савецкай сацыялістычнай рэспублікі Беларусь. Ну, любілі бальшавікі скарачэнні. І калі казаць сучаснымі словамі, то это нешта падобнае да цяперашні парламент і цяперашні ўрад. І ў парламенце ён, і ва ўрадзе ён. І мо яшчэ бульбу па тэлефоне перабіраў. Ён што, аўтакрат нейкі? Не аўтакрат. У СССР кіравала камуністычная партыя, дзе беларусаў на высокія пасады да вайны ўвогуле не запрашалі. Таму не аўтакрат. Ну, але ўсё адно, улада вялікая. Прычым, звярніце ўвагу, атрымаў гэту ўладу Александр Рыгорович у 28 год. Бррр, ажно перадёрнула. Можна ты будзеш проста Алесь казаць? Добра, я пастараюсь. Кіраванне Чарвякова пачалося з вялікага выпрабавання. У тым жа годзе бальшавікі скончылі вайну з палякамі і сабраліся ў Рызе на мірныя перамовы. На гэтыя перамовы сацыялістычны беларускі ўрад проста не паклікалі. І вось тут малады Чарвякоў праявіў сваю прынцыповасць. Ён паехаў у Рыгу паўлегальна, частку дарогі увогуле прайшоў пешкі, але ўрэшце рэшт дабраўся да Рыгі і запатрабаваў там беларускага прадстаўніцтва. Ну, але не склалася. Чарвякоў застаўся ў Рызе ў якасці кансультанта савецкага боку і вымушаны быў жахам назіраць за тым, як дзеляць ягоную радзіму. Прычым з абодвух бакоў. Па мірнай дамове Польшча забірала сабе ўсю заходнюю Беларусь. Але апроч гэтага так сталася, што ўнутры СССР да Расіі адыходзілі вялікія тэрыторыі Віцебшчыны, Магілёўшчыны і Гомельшчыны. Беларусь Чарвякова аказалася урэзаная да 6 паветаў Менскай губерніі. Вось паглядзіце на карту. Як вам такая Беларусь? Гэта была катастрофа. Табе толькі 28 год, а ты ўжо прафукаў краіну. І апошняе пытанне. Што вы думаеце пра тое, што прэзідэнт ужо ў 28 год прафукаў сваю краіну? Што? Ніхто нічога не прафукаў. 28 гадоў радасці і стабільнасці. Яблыкі вы ёсць на снегу, ешце сабе ва ўдавольстве. Я, паглядзіце, агурчык 28 лет не изменился вообще. И у меня, короче, корова не доена. Вы сами все понимаете. Кран цячэ, пашоў я ад вас. У гэтай сітуацыі Чарвякоў праявіў найлепшыя рысы беларускага характару, пра якія мы ўжо узгадвалі ў папярэдніх перадачах. Спакой, удумлівасць і стратэгічнасць. І па выніку зрабіў тое, што дало шанец на выратаванне беларускай дзяржаўнасці. Вярнуўшыся ў Менск, Чарвякоў заняўся унутранымі справамі рэспублікі, але уважліва сачыў за палітычнай кан'юнктурай. У 24-м годзе, калі Савецкі Саюз быў ужо сфармаваны як Саюз рэспублік, Чарвякоў пачаў паступова нарошчваць ціск на Маскву з мэтай вяртання страчаных тэрыторый. Даказваў, што так будзе лепей для развіцця Беларускай рэспублікі, што так атрымаецца супрацьстаяць белапалякам і па выніку дамогся свайго. У 24 і 26 годах адбылося 2 узбуйненні БССР. І ў склад Беларусі вярнуліся землі Віцебшчыны, Магілёўшчыны і Гомельшчыны. Лічыцца, што на той момант Чарвякову моцна спрыяў ягоны таварыш Йосіф Сталін. Ну, меў ён там нейкі свой інтарэс. Я ўсё ніяк не магу зразумець, як можна было сябраваць са Сталіным? Ну, на той момант Сталін гэта ўжо Сталін, з якім нельга было не сябраваць. Але мы пра іншае. Без гэтых вось узбуйненняў Беларусі магло б проста не быць зусім. Большая тэрыторыя дала прастор для развіцця гаспадаркі і культуры Беларусі, хай сабе і ў спецыфічных умовах савецкай рэальнасці. І менавіта Чарвякоў з паплечнікамі здолелі рэалізаваць гэту складаную задачу. І самае апошняе пытанне, пачакайце, пра Чарвякова. І што вы думаеце пра вяртанне беларускіх земляў ад Расіі? А что? Вернули Смоленск? Моя же бабка была оттуль. Ох, молодец наш лидер! Я всегда верил, что эти земли, смоленские, исконно белорусские, вернутся в нашу родную гавань. Мяркуецца, што адной з прычын, чаму Масква перадала БССР такі кавалак тэрыторыі, былі эканамічныя поспехі Беларусі. Лакаматывам гэтых поспехаў былі рэформы Чарвякова і наркама сельскай гаспадаркі Прышчэпава, якія планавалі ператварыць беларускую сельскую гаспадарку ў чырвоную Данію. Данію?
А Чырвоную Галандыю яны не хацелі зрабіць? Не, менавіта Данію. Хаця пасевы канаплю ў БССР да вайны былі немалыя. Але вернемся да справы. Яшчэ да рэвалюцыі сярод сацыялістаў была вельмі папулярная мадэль уладкавання гаспадаркі ў Даніі, менавіта ў Даніі, дзе ўрад, сацыялістычны ўрад, раздаў зямлю малым гаспадаркам, і гэта дало вельмі добры вынік. Чарвякоў з Прышчэпавым пачалі рабіць тое ж у Беларусі. У межах палітыкі НЭПу сялянам пачалі раздаваць зямельныя надзелы і ствараць умовы для эфектыўнай працы, менавіта на невялікіх участках зямлі. І вось нечаканасць гэта спрацавала. Эканоміка Беларусі пачала актыўна расці. Прычым развіваўся як сектар сельскай гаспадаркі, так пачаў падцягвацца яшчэ і сектар прамысловасці. І гэта не ўсё. Чарвякоў актыўна спрыяў палітыцы беларусізацыі. За некалькі год 1920-х беларуская культурная прастора прырасла шматлікімі інстытутамі. Універсітэт, акадэмія навук, розныя краязнаўчыя, літаратурныя і навуковыя таварыствы, часопісы, музеі і шмат што яшчэ. Гэта ўсё была работа дзесяткаў сотен людзей, але менавіта Чарвякоў забяспечваў палітычнае прыкрыццё гэтай справы. У 1929 годзе Сталін з высокай трыбуны раптам абвесціў пра правы ўхіл у партыі і заклікаў жорстка з ім змагацца. Чарвякоў, як партыйны чалавек, выступіў з адкрытай самакрытыкай за свой правы ўхіл і папрасіў вызваліць яго ад усіх пасадаў. Але яго не адпусцілі. Актыўнаму беларускаму камуністу падрыхтавалі значна больш страшнае пакаранне. Як пакаранне? Ён жа са Сталіным сябраваў. Як высветлілася, у Сталіна не было сяброў, толькі пешкі на ягонай дошцы. У 1930-е гады Чарвякоў з высокага урадавага крэсла мусіў назіраць, як руйнуецца тое, што ён любіў і ствараў. Закрываліся ўстановы, знікалі людзі. У Беларусі асабліва актыўна ў параўнанні з іншымі савецкімі рэспублікамі ішла калектывізацыя і раскулачванне. А раскулачваць было каго? Якраз з-за рэформаў Чарвякова 1920-х гадоў. Чарвякоў проста падпарадкаваўся сітуацыі. Выступаў, падпісваў, выконваў. Нідзе моцна не актыўнічаў, але і не хаваўся. І гэта яго не ўратавала. У 1937 годзе рэпрэсіі дабраліся і да яго. На 16-м з'ездзе камуністычнай партыі Беларусі у чэрвені 1937 года Сталін загадаў тапіць Чарвякова. І яму пачалі прыгадваць усе магчымыя ягоныя грахі. Чарвякоў, вопытны палітык, разумеў, да чаго гэта вядзе. Таму у перапынку паміж паседжаннямі выйшаў у свой кабінет і застрэліўся. Нічога сабе. Няўжо не было іншага выйсця? Ох, ну гэта ж 37-й год. Пахаванне ўсебеларускага старасты расцягнулася на 2 дні. Нягледзячы на кампанію цкавання, тысячы людзей прыйшлі развітацца са сваім кіраўніком. І зразумела чаму. Чарвякоў адстаяў тэрыторыю БССР, моцна уклаўся ў эканоміку і культуру Беларусі. А яшчэ ён быў вельмі адкрытым публічным палітыкам, вельмі часта сустракаўся з людзьмі, не баяўся чорнай работы. І агулам паводзіў сябе не вышэй за людзей навокал. Гэта цэніцца заўсёды. Такі вось персанаж нашай гісторыі. Герой, які вярнуў беларускія тэрыторыі, зрабіў Беларусь эканамічна развітай рэспублікай. І ў той жа час вымушаны сталініст, які быў на чале краіны ў самыя цёмныя гады савецкай улады. Дык што, герой ці антыгерой? Як думаеце? Ну ці мог, як заўсёды накруціў. Ідзі ты лесам са сваімі маральнымі імператывамі. Ну так, сітуацыя складаная. Рашаць вам. Адзінае, што адзначу. Сітуацыя, калі таленавіты беларус мусіць круціцца ў чужой ці злачыннай сістэме, каб унутры яе рабіць хоць нешта карыснае, такіх сітуацый у нашай гісторыі процьма. І ў 20 стагоддзі, і ў 19, і ў 18. Цікава толькі, ці ёсць такія беларусы цяпер.